Прамую телефонную лінію правядзе 23 мая старшыня магілёўскага гарвы канкама. Владзімир Михайлавіч сумараў будзе прымаць званкі ад насельніцтва горада з 9 до 12 гадзін. Задаць пытанні мэру можна па тэлефоне 25,84,42 магілёўскім раёне адбылася другая буйная канфіскацыя алкаголю і спертазамяшчальнай вадкасці па вобласці за тыдзень. Паблізы вёскі палыкавіцкія хутары была затрымана аўтамашына і века, пад кіраўніцтвам 48мігадовага бабруччайна. У мікрааўтобусе перавозілася 1340 бутэлек гарэлкі абляпіхавая і 600 бутэлек белая бяроза, агульным аб’ёмам 970 літраў, а таксама 130 літр спиртазамяшчальнай вадкасці ў п 5цілітровых ёмкасцях гарялачных бутэльках і пластикаовых ёмкасцях адсутнічалі акцызныя марки Ре республиккі белаларусь алкагольная прадукцыя на агульную суму 102 мільы461 тысяча канфіскава у спартыўным комплексе алімпійі згуляны шсты матч серый за трэцяе месца чэмпіонату беларусій па баскетболе паміж борысвен класы і цмокі мінск 2 магілёўскі баскетбольны клуб дамогся ча 4 перамогі ў серы і заваяваў бронзавыя ўзнагароды чэмпіянату вынік гульні 89 69 а